Эфир 4 канала працягвае праграма «Галоўнае за тыдзень». У студыі Роман Біч. Бліжэйшыя 30 хвілін, як заўжды, будзем узгадваць галоўныя падзеі адыходзячага тыдня на Брэшчыне. Аб'ём валавага рэгіянальнага прадукту Брэсцкай вобласці за першае паўгоддзе склаў 98,1% да ўзроўню мінулага года. Рэгіён выканаў у поўным аб'ёме 5 ключавых паказчыкаў эфектыўнасці работы. Вынікі сацыяльна-эканамічнага развіцця вобласці за 6 месяцаў бягучага года разгледзелі на пасяджэнні аблвыканкама, якое адбылося на гэтым тыдні. Па аб'ектыўных прычынах, якія выклікала неспрыяльная эпідэміялагічная сітуацыя ў свеце і нявызначанасць на знешніх рынках, у вобласці ніжэй за мінулагоднія склаліся тэмпы росту па прамысловай вытворчасці, будаўніча-мантажных работах, сферы паслуг, што ў сукупнасці прывяло да зніжэння валавага рэгіянальнага прадукту да 98,1%. Чтобы сохранить трудовые коллективы, многие предприятия вынуждены были прибегнуть к работе в режиме неполной занятости, что сразу же отразилось на уровне заработной платы. Я хотел бы сказать, что у нас она самая высокая, значит, неполная занятость. Но мы где-то и сознательно на это шли для того, чтобы не сокращать и не увольнять работников. По этому показателю мы лучшие в республике. Но вместе с тем люди недополучали заработную плату, не выполнялись объемы, которые сегодня необходимо наращивать. И, значит, до конца года выйти на запланированные показатели. Як адзначыў у дакладзе намеснік старшыні аблвыканкама Дмитрий Городецкий, у ліпені ўжо назіраецца станоўчая дынаміка развіцця экономики. По оперативной информации, по сравнению с июнем, количество предприятий, работающих в режиме неполной занятости, снизится с 45 до 25. Почти в 1,7 раза сократится численность работающих в режиме сокращенного рабочего дня, более чем вдвое находящихся в целодневных простоях, и до минимума сократятся отпуска по инициативе нанимателей. Основным драйвером росту экономики в области по-ранейшым застаецца харчовая прамысловасць, дзе тэмп росту за першае паўгоддзе склаў 106,5%. Практычна выкананы паказчык і па валавай прадукцыі сельскай гаспадаркі. У першым паўгоддзі вобласць перавыканала заданні па ўводу жылля для шматдзетных сем'яў. Пабудавана 1239 кватэр, 59% гадавога плану. Усяго за паўгоддзе ў рэгіёне ўвялі ў эксплуатацыю амаль 310 тысяч квадратных метраў жылля з тэмпам росту да аналагічнага перыяду мінулага года 104,2%. До конца года перед галінамі вытворчасці стаіць задача забяспечыць станоўчую дынаміку па ўсіх ключавых паказчыках, стабілізаваць фінансавы стан арганізацый, нарасціць экспартныя пастаўкі. Людмила Салдзіна, Юрий Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст». У Барановічах на гэтым тыдні адбылося адкрыццё адразу некалькіх сацыяльна значных і вытворчых аб'ектаў. Дарэчы, у гэты ж дзень у райцэнтры ушаноўвалі і медыкаў Брэшчыны, якія ўнеслі значны ўклад у барацьбу з каронавірусам. Пабудаваны каля 40 гадоў таму пуцеправод па вуліцы Леніна даўно меў патрэбу ў капітальным рамонце. Яго мадэрнізацыя пачалася ў лютым мінулага года. Было цалкам заменена дарожнае палатно, праведзена ўзмацненне апор, пераабсталяваны інжынерныя сеткі і лесвічныя сходы. З адкрыццём пуцеправода пасля маштабнай рэканструкцыі гараджан павіншаваў кіраўнік вобласці Анатоль Лис. Город Барановичи включен в приоритетное развитие 11 городов Республики Беларусь. И вот только за прошлый, за этот год вы видите, что в городе не только путепровод мы открываем, но и очень много сделано по благоустройству города Барановичи и его уличной сети. Более 31 километра нового асфальтного покрытия проложено. Генеральным падрадчыкам на аб'екце стаў філіал мостабудаўнічае ўпраўленне нумар 3 адкрытага акцыянернага таварыства «Мостабуд». За прафесіяналізм і вялікі асабісты ўклад у рэканструкцыю пуцеправода былі ўзнагароджаны шэраг мостабудаўнікоў. Значнай падзеяй для ўсіх гараджан і ў першую чаргу для медыкаў стала і адкрыццё новай сучаснай станцыі хуткай медыцынскай дапамогі. Тут працуюць каля 300 чалавек, якія абслугоўваюць і горад, і раён, а гэта больш за 200 тысяч жыхароў. На будаўніцтва аб'екта было выдаткавана каля 7 мільёнаў рублёў. Яшчэ 280 тысяч затрацілі на сучаснае абсталяванне. Мы считаем, что вот такие объекты показывают не на словах, а на деле, что действительно система здравоохранения была, есть и будет на контроле руководства страны. Потому что нормальные условия работы, нормальное информационное обеспечение, нормальный подвижной состав позволяет действительно выполнять эту работу более качественно, а на работу приходить с радостью.
У гэты ж дзень у Барановичах узнагародзілі медыкаў Брэсцкай вобласці, якія ўнеслі значны ўклад у барацьбу з коронавирусом. Именно их работа на переднем фронте, их вовлеченность в процессы ограничения распространения этой инфекции, борьбы с самим коронавирусом, каждодневная забота о пациентах, она позволила нам выстоять. Сегодня, вы знаете, и экономика наша идет на поправку, и мы, собственно говоря, не принимая таких карантинных мер, как многие другие государства, тем не менее, имеем гораздо лучшие показатели по заболеваемости, по выздоравливаемости. И кроме того, наша страна экономически справилась в этих условиях гораздо лучше. Больш за 70 медыкаў Брэшчыны атрымалі ў гэты дзень высокія ўзнагароды, сярод якіх не толькі ганаровыя граматы і падзякі прэзідэнта Рэспублікі Беларусь, Савета міністраў, Нацыянальнага сходу, але і нагрудныя знакі выдатніка аховы здароўя і нават медаль за працоўныя заслугі. Многие врачи, которые не были до этого инфекционистами, им пришлось стать ими и помогать в борьбе с коронавирусом. Не будь этого, было бы невозможно справиться. Поэтому говорить о том, что реанимация, только реанимация – это эпицентр, нет, это не так. Это и терапевтические отделения, пульмонологические, и перепрофилированный ряд хирургических отделений, которые тоже помогали с этим всем справляться. Сённяшнія медыкі – гэта сапраўдныя прафесіяналы, моцныя духам і мужныя людзі, якія ў любой, нават самай цяжкай сітуацыі самааддана выконваюць свой абавязак – выратоўваць жыццё. Алена Ракусь, Людмила Салдзіна, Міклай Руцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст». На гэтым тыдні старшыня брэсцкага аблвыканкама Анатолий Лис сустрэўся з працоўным калектывам птушкафабрыкі «Дружба». Дарэчы, у гэтыя дні кіраўнік вобласці наведаў і шэраг іншых прадпрыемстваў рэгіёна і на кожным пагутарыў з працоўнымі. Жабінкаўскі камбікормавы завод – адно з буйнейшых у краіне спецыялізаваных прадпрыемстваў, якое займаецца выпускам камбікармоў шырокага асартыменту. Падчас сустрэчы прыгадалі складаны перыяд у дзейнасці завода. На прадпрыемстве падкрэсліваюць, у крытычны час дзяржава іх моцна падтрымала. Потому что предприятие тоже государственное, государство не может подводить государственное предприятие. Поэтому в данном случае, конечно, только это направление и позволило предприятию стать на ноги, опять запустить в ход, скажем так, оборудование на полную катушку. На пачатку сустрэчы Анатолий Лис азнаёміў калектыў завода з сацыяльна-эканамічным і грамадска-палітычным жыццём рэгіёна. Падкрэсліў статус Жабінкі як горада-спадарожніка абласнага цэнтра. У сувязі з гэтым нагадаў пра асноўныя мадэрнізацыі ў населеным пункце, якія ў асноўным тычацца сацыяльнай галіны, галоўнага прыярытэта дзяржаўнай палітыкі. Сегодня создано социально развитое европейское государство. У нас спокойная страна, у нас войн нету, как у наших соседей. Значит, у нас открытая экономика, мы можем выезжать куда хотим, пока границы не были закрыты, и так далее, и так далее. У нас бесплатное образование, бесплатная медицина, у нас много социальных стандартов, которые сегодня есть. Закрытае акцыянернае таварыства «Амкадор Пінск» – адно з самых магутных і добра абсталяваных прадпрыемстваў у складзе беларускай холдынгавай кампаніі «Амкадор». Сёння тут больш за 200 адзіных сучасных імпартных станкоў. Наладжана вытворчасць экскаватара, розных тыпаў пагрузчыкаў і каткоў, снегаўборачнай тэхнікі і тэхнікі для торфаздабычы. Пры адносна станоўчай дынаміцы развіцця на прадпрыемстве сёння існуюць пэўныя цяжкасці, звязаныя з недахопам абаротнага капіталу. У сувязі з гэтым падчас сустрэчы з калектывам старшыня аблвыканкама паабяцаў дапамагчы заводу і расказаў аб дзяржаўных выдатках, якія сёння ідуць не толькі на падтрымку мясцовай прамысловасці, але найперш сацыяльнай сферы. Только по области мы направили более 30 миллионов рублей в здравоохранение. Потому что пришлось дополнительно средства защиты, прежде всего медицинским работникам, которые тоже в начальный период их больше всего болело. Ну и на заработную плату нам пришлось, конечно, выделять дополнительные средства, потому что эти люди работали в сложнейших условиях. Пандемія, якая выпрабоўвала на трываласць найперш сістэму аховы здароўя, паўплывала на ўсе сферы жыцця беларусаў. Не стала выключэннем і эканоміка рэгіёна. Па словах кіраўніка вобласці, пачынаючы з бягучага паўгоддзя, прадпрыемствы ўжо выйшлі на стабільную работу. Аб сацыяльна-эканамічным развіцці рэгіёна гаварылі і ў адкрытым акцыянерным таварыстве «Гарэнскі камбінат будаўнічых матэрыялаў». Пытанні, якія турбавалі прысутных, тычыліся найперш выхаду прадпрыемства на стабільную рэалізацыю ўласнай прадукцыі і поўную вытворчую загружанасць.
Яшчэ одна рабочая поездка кіраўніка рэгіёна на Даманаўскі вытворча-гандлёвы камбінат. Тут вырабляюць сілікат натрыя, печы працуюць 24/7. Нават у перыяд пандэміі работа тут не замерла. Вынік на паказчыкі камбінату коронавірус амаль не паўплываў. Мы продаем продукцию на экспорт, на Россию, на Украину железнодорожным транспортом. То есть железная дорога не остановилась. На процентов 30 у нас поставки, конечно, упали, но в целом мы сохранили, в принципе, и выплачивали вовремя и заработную плату, и закупали сырье. Я считаю, это немаловажно. Заработную плату Анатолий абмеркаваў і з працоўным калектывам. Сярэдняя на комбинате 978 рублёў. Ацаніў кіраўнік области и показчики экспорту. Предприятие загружено, несмотря на сложные вопросы, которые возникли в области и в стране у нас. Вместе с тем вы не останавливали. За пределы республики поставку вы осуществляете более 70%. Новые рынки и есть заинтересованность. А вось працаўнікоў цікавілі жыллёва-камунальныя пытанні, асфальтаванне дарог, правядзенне вадаправоду. Такія сустрэчы з калектывамі даюць кіраўніку рэгіёна магчымасць ацаніць стан спраў у гаспадарках і на прадпрыемствах, а таксама дапамагаюць у вырашэнні праблем працаўнікоў. Дыялог з насельніцтвам рэгіёна працягвае і памочнік прэзідэнта, інспектар па Брэсцкай вобласці Анатоль Маркевіч. На гэтым тыдні ён правёў чарговую прамую тэлефонную лінію і прыём грамадзян па асабістых пытаннях у Іванаве, а таксама на брэсцкіх заводах электралямпавым і электрамеханічным. 8 телефонных зваротаў за гадзіну паспеў прыняць памочнік прэзідэнта Анатоль Маркевіч падчас прамой тэлефоннай лініі ў Іванаве. Так шматдзетна маці з Кобрына звярнулася з жыллёвым пытаннем. Жанчына разам з сям'ёй прапісана ў кватэры маці, дзе жылая плошча 73 метра квадратных, а прапісаны 8 чалавек. 13 апошніх гадоў яна жыве ў арэндным жыллі. З нараджэннем трэцяга дзіцяці прэтэндуе на асобнае жыллё. Анатоль Маркевіч паабяцаў дэталёва разабрацца ў сітуацыі і паглядзець, як можна вырашыць гэтую праблему. Сегодня мы прекрасно знаем отношение государства к многодетным семьям. Приоритет безусловный и в различных вопросах, в том числе в вопросах улучшения жилищных условий. И та работа, которая проводится, имеет очень хороший и серьезный результат. Акрамя пытання жыллёвага ўзнімаліся і пытанні, якія тычыліся прадастаўлення ўчасткаў пад прыватнае будаўніцтва, налічэнне пенсій, працаўладкавання і добраўпарадкавання сельскіх дарог і вуліц, гасіфікацыі. На асабісты прыём да Анатоля Маркевіча ў Іванаве запісалася 5 чалавек. Памочнік прэзідэнта Анатоль Маркевіч рэгулярна бывае і на прадпрыемствах вобласці, у тым ліку праблемных. Брэсцкі электралямпавы завод таксама выклікае заклапочанасць прадстаўнікоў улады і працоўнага калектыву па развіцці планавання работы перспектывах. Таму сярод тых, хто прыйшоў на прыём да Анатоля Маркевіча на гэтым прадпрыемстве, а гэта 4 чалавекі, большасць пытанняў аб развіцці вытворчасці. Мы хотим знать, будет ли какая-то помощь по реструктуризации долгов предприятия и когда она будет. Мы видим определенную динамику в лучшую сторону по увеличению объема производства. Мы видим определенную ситуацию по стабилизации в финансовом плане, но тех мер, которые сегодня принимаются, пока недостаточно. Сегодня мы не можем сказать, что предприятие вышло на четкую, устойчивую, финансово стабильную работу. Перад прыёмам грамадзян на брэсцкім электрамеханічным заводзе Анатоль Маркевіч падрабязна азнаёміўся са станам спраў на прадпрыемстве. Інспектару па Брэсцкай обласці расказалі аб тым, што неабходна зрабіць на сёння, каб завод выйшаў на стабільны ўзровень работы. Адзін з крокаў якасць і колькасць прадукцыі да 50 сеялак бярэзся ў год. Пытанні ад прыйшоўшых на сустрэчу былі больш бытавога кшталту. У эфіры 4 канала «Галоўнае за тыдзень» мы працягваем. 1001 год мінуў, як упершыню Брэст быў узгаданы ў летапісу часовых гадоў. За гэты час горад шмат чаго перажыў. Мірнае жыццё, войны, разбурэнні і аднаўленні. Не выпадкова, што дзень горада прынята адзначаць 28 ліпеня, у дзень вызвалення Брэста ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. Урачыстасці, прысвечаныя 76-й гадавіне вызвалення Брэста, па традыцыі пачаліся на плошчы Свабоды. Прадстаўнікі ўлады, ветэраны, брэстаўчане прыйшлі сюды, каб падзякаваць тым, хто вызваляў горад ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. Брест – это, по сути дела, бренд Белоруссии. Вот. Тем паче Брестская крепость. Вот сейчас как таковой Брестской крепости не узнать. Для меня Брест как родина, вторая родина. Вот. Я хотел с Пензенской области, с России, вот, с глубинки. Вот. Для меня просто родной Брест.
Ускладанне кветак адбылося і ў мемарыяльным комплексе «Брыстская крэпасць-герой», дзе пачыналася вялікая айчынная і гартавалася вялікая перамога. Пандэмія ўнесла карэктывы ў звыклы ход святкавання Дня горада. Аднак аддаць даніну павагі воінам-вызваліцелям Брэста – наш святы абавязак, упэўненыя прадстаўнікі ўлады. С удовольствием поздравляю брестчан с Днем освобождения нашего города. Это пока не день города в том понимании, как мы хотели, но в следующем году будет у нас шикарный день города, и мы в этой ситуации уверены, что будет еще лучше, и наш город будет развиваться еще более большими темпами. Да дня вызвалення горад атрымаў шэраг падарункаў. Адзін з іх – новая дарога ў 5-м паўднёва-заходнім мікрараёне ад вуліцы Якельчыка да Грунвальдскай. Яна была запраектавана яшчэ ў 2016 годзе і сёлета увасобілася ў жыццё. Вуліца звяжа заходні абход і новы жылы мікрараён, што дасць магчымасць дабірацца з паўднёвай часткі горада ў раён Дуброўкі, Граюўкі, Рэчыцы, мінуючы загружаны цэнтр. А яшчэ тут з'явіліся і шматпавярхоўкі з інавацыйным падыходам да будаўніцтва і проектования. Вернулись к проекту застройки где-то в 2016 году. Проект застройки был разработан раньше, и, в общем-то, стало очевидным, что нужно корректировать. Причем корректировка, тотальная корректировка была невозможна, поскольку были уже и сети разложены, и экспертиза определенная была. Но что удалось сделать, мы полностью здесь дворы сделали безопасными, значит, и без транспорта. Значит, здесь ни в одном дворе, в общем-то, нет возможности подъехать, оставить свою машину. Более того, есть решение проходных подъездов. У мікрараёне «Усход» у 24-й сярэдняй школе адкрылі футбольнае поле. Яно з'явілася дзякуючы сумесным намаганням гарадской выканаўчай улады і Асацыяцыі Беларускай федэрацыі футбола. Гуляць у футбол на новым поле змогуць і вучні школы, і ўсе жадаючыя жыхары мікрараёна. Очень отрадно видеть, когда дети, вопреки всем новшествам на своих гаджетах, девайсах, предпочитают взять мяч и прийти сюда. Когда на площадке не 5, не 10 детей, а измеряются десятками, это, наверное, говорит само за себя, что детям это нравится, дети к таким площадкам готовы. Соответственно, мы должны понимать, как мы должны дальше работать с такими детьми, как мы должны двигаться и их развивать. Новый арт-аб'ект адкрыўся і ў гарадскім парку культуры і адпачынку. Падарунак у выглядзе лаўкі брыстаўчане атрымалі ад Брэст газаапарата. Арыгінальны арт-аб'ект гарманічна дапоўніў куток закаханых. Чем больше скамеек такого уровня, тем лучше для всех, в том числе даже и для проезжих, для гостей. І на гэтым падарункі не скончыліся. Бліжэй да вечара на галоўнай пешаходнай вуліцы горада брыстаўчане змаглі пачуць сапраўдную мелодыю вады. На Савецкай адбылося адкрыццё сезона музычнага фонтана. Я люблю тебя. З-за неспрыяльнай эпідэміялагічнай сітуацыі і з-за немагчымасці замежных партнёраў прыехаць да нас, святкаванне Дня горада ў Брэсце на гэты раз не праводзілася маштабна. Але прыемных момантаў хапала. На некаторых пабывалі корэспандэнты «Чацвёртага». Амаль усе мерапрыемствы Дня горада адбыліся ў парку культуры і адпачынку. На яго цэнтральнай алеі упершыню разгарнуўся чытаючы бульвар. Сёлета яго прысвяцілі 75-годдзю вялікай перамогі. Сустрэчы з пісьменнікамі Беларусі, майстар-класы, конкурсы, шэраг выстаў, фотазоны – усё пра падзеі вайны. Тема очень важная и нужная, на мой взгляд, в это время. И не зря мы его решили назвать символично – «Жить и помнить». Очень часто тема вообще войны связана с горем, трагедией, это естественно, и это понятно. Но мы вынесли на первое место именно слово «жить». Нам надо действительно жить и продолжать жить. И самое главное – помнить. Без памяти нет будущего. На стаянцы, што за тэатрам эстрады, адбылася міні-выстава рэтра-аўтамабіляў. У Дмітрыя Салянікава каля 20 падобных машын рознага ўзросту. Менавіта гэта трапіла да яго паўгода таму. Версия очень интересная этой машины, скажем так, с привкусом достижений народного хозяйства. То есть сам автомобиль собой представляет ГАЗ-67 версия «Б», но в послевоенный период она уже была приспособлена для нужд народного хозяйства, поэтому сделана уже
грузовым вариантом и чем-то напоминает знаменитый автомобиль «Полуторка». Про ГАЗ-69 Віталь Кукін марыў яшчэ з дзяцінства і толькі 4 гады таму змог набыць, вельмі доўга шукаў. Машина была куплена, приобретена мной именно в таком виде, как она есть. Старый хозяин о ней хорошо заботился, я только так кое-какие мелочи буквально подновил, подделал, где-то что-то оцинковал, где-то каких-то пару винтиков оригинальных докрутил. Вот, наслаждаюсь, езжу везде по выставкам, по ретро-мероприятиям. А на галоўнай сцэне парка культуры адпачынку выступілі лепшыя калектывы Брэшчыны. Асноўная тэматыка канцэрта – памяць пра вялікую айчынную вайну і ў гонар вызвалення Брэста. Хоть мне 25, трудный путь им пришлось пройти. Это те, кто в штыки поднимался как один, все, кто брал Берлин. Дзень дэсантнікаў і сіл спецыяльных аперацый Беларусі адзначаюць сёння ў краіне. 90 гадоў спаўняецца сёлета з дня ўтварэння паветранай гвардыі. У Брэсце военнослужащие ў блакітных бяретах наладзілі для гараджан сапраўднае свята. Ну давай. Пошел. Раз, два, три. Марыў з дзяцінства стаць ваенным і стварыў дынастыю дэсантнікаў. Адразу пасля заканчэння школы Іван Вус паступіў у Ленінградскае вышэйшае агульнавайсковае каманднае вучылішча. Але доўга не правучыўся, пакінуў па асабістым жаданні. Ну, поступил. Смотрю, что-то не по мне. Так, думаю, не должно быть. Я-то готовился, но я пока так себя думаю, я еще не готов. Я должен вкусить, как говорится, солдатский хлеб. Поэтому после курса молодого бойца я оставил училище в 77 году. І праз год прызваўся ў армію, пасля дэмбеля зноў паступіў у тое ж вучылішча і на гэты раз закончыў. Іван Браніславович воін-інтэрнацыяналіст, служыў у Афганістане на пасадзе камандзіра роты. Узнагароджаны двойчы ордэнам Чырвонай зоркі і шэрагам медалёў. Бываў у многіх гарачых кропках. Сёння ганаровы салдат 38-й дэсантна-штурмавой брыгады. Сынам Дмітрыем яны не толькі сям'я, але яшчэ і калегі. Быць дэсантнікам малодшы Вус таксама марыў з маленства і мэтанакіравана да гэтага ішоў, а бацька дапамагаў. Утром заставлял бегать, занимался тоже спортом, в футбол играл, в хоккей, мечтал прыгнуть с парашютом, манило очень сильно. Мара здзейснілася. За 14 гадоў службы прыгаў не аднойчы. Пакуль сынаў Дмітрыя няма, але ён упэўнены, іх дынастыя працягнецца. У дзень свайго свята Іван Браніславович разам з іншымі дэсантнікамі па традыцыі склаў кветкі да мемарыялу парку воінаў-інтэрнацыяналістаў. Потым вайскоўцы прынялі ўдзел у прабегу «Памяць» па маршруце Маскоўская, праспект Рэспублікі, Суворова, Жукова да сцен брыгады. Са святам военнослужачых у блакітных бяретах павіншавалі улады вобласці і горада, грамадскія арганізацыі. Лепшыя атрымалі ўзнагароды. Сегодня мы с вами отмечаем 90-летие со дня создания воздушно-десантных войск Советского Союза. Я хочу отметить, что 38-я бригада достойно подошла к этому юбилею. Одна из двух бригад, которым в этом году было присвоено почетное наименование, это была 38-я бригада. И с февраля этого года к слову 38-я добавлено слово «Брестская». Это то обозначает, как вы здесь на Брестской земле выполняете те задачи, которые стоят перед вами. Гасцям часці вайскоўцы 38-й прадэманстравалі свае ўменні, прыжкі з парашута і, канешне, баявыя эпізоды. Дзень военно-дэсантных войск і сіл спецыяльных аперацый Беларусі – прафесійнае свята не толькі цяперашніх ваенных, але і ўсіх тых, хто ў розныя гады служыў у гэтых элітных падраздзяленнях. Былых дэсантнікаў не бывае і, вядома ж, ніхто акрамя іх. З нагоды Дня дэсантніка у выніковай праграме сёння намеснік камандзіра 38-й брэсцкай, асобнай гвардейской, венской, чырвонасцяжнай десантно-штурмовой бригады Валерий Булыга. Здравствуйте, Валерий Геннадьевич. Здравствуйте. Итак, что из себя сегодня представляет 38-я отдельная мобильная бригада? Вообще, когда и как была сформирована? Ну,
38-я Брестская, отдельная гвардейская, Венская краснознаменная десантно-штурмовая бригада сегодня и в настоящее время является одним из наиболее боеспособных соединений в вооруженных силах Республики Беларусь. Сформирована она была в 1979 году. Кстати, в прошлом году она отметила свое 40-летие. Бригаде, да и в целом силам специальных операций в настоящее время уделяется особое внимание, за что мы искренне благодарим руководящий состав и страны, Министерство обороны, командующего силами специальных операций. Личный состав бригады на данный момент готов выполнить любую задачу по предназначению с целью защиты суверенитета, независимости, государственной целостности нашего государства. Насколько многочислен состав сегодня 38-й отдельной мобильной бригады? Сколько это военнослужащих сегодня? Если можно, конечно, об этом говорить. Да, я скажу, отвечу на вопрос. Количество личного состава, которое в данный момент имеется в бригаде, ее вооружение, военно-специальной техники, позволяет выполнить любую задачу по предназначению. Тех, кто остается служить у вас по контракту после прохождения воинской службы, таких много ли? На данный момент желающих проходить службу по контракту после прохождения срочной службы очень большое количество. Вот. Ну, скажем так, что в настоящее время, может быть, не все проходят отбор. То есть желающих много, но для того, чтобы поступить на военную службу по контракту, необходимо пройти прежде всего медицинскую комиссию, необходимо пройти профессиональный психологический отбор, необходимо сдать на хорошо и отлично физическую подготовку. Вот. Как правило, военнослужащие, которые не уходят на дембель с нашего соединения и выражают желание проходить службу по контракту, они практически все остаются. Вот уже немножко более проблемно тем военнослужащим, которые проходили службу в других соединениях и воинских частях, которые ушли на гражданку, а после этого предпринимают попытки устроиться и проходить службу по контракту в соединении. Ну, на самом деле, не каждый из них, особенно если уже прошло большое количество времени, не в состоянии сразу же с первой попытки сдать физическую подготовку. Если по военно-медицинским показателям они и годны, морально-психологическое состояние, профессионально-психологический отбор они прошли, то вот в основном возникают вопросы по физической подготовке. Так что я, наверное, все-таки рекомендую военнослужащим, которые служили в других воинских частях и соединениях, если они хотят продолжить службу в нашей бригаде, в 103-й, в 5-й бригаде специального назначения, наверное, все-таки не забрасывать свою физическую подготовку, а вспоминать, поддерживать и, соответственно, тогда, я думаю, никаких вопросов не возникнет. Мы рады встретить новое пополнение для прохождения службы по контракту настоящих профессионалов. А если они еще не настоящие профессионалы, то мы, наверное, приложим все усилия для того, чтобы они таковыми стали у нас. Что касается обеспеченности бригады современной военной техникой и оружием, вот насколько она сегодня отвечает, скажем, современному времени? Ежегодно в наши ряды поступают новые образцы вооружения военно-специальной техники. Кстати, вот именно сегодня, когда проходили мероприятия на территории бригады, посвященные празднованию Дня десантников сил специальных операций, вниманию гостей были представлены эти образцы вооружения военно-специальной техники. В принципе, то же самое происходило и в прошлом году, но я вот с радостью смотрел в лица десантников, которые, к примеру, в прошлом году тот или иной образец не видели, а в этом году он уже выставлен на показ. И в основе своей внимание было уделено, скажем так, визуальному и внешнему изучению этих данных образцов, потому что не все понимают, для чего предназначен, там, к примеру, противокумулятивный экран, который сейчас на данный момент стоит у нас на вооружении. И, в частности, сегодня был представлен на наших бронетранспортерах. Люди подходили, смотрели, интересовались, спрашивали, до них доводили, что это такое, для чего оно предназначено, и насколько оно эффективно, и как оно на самом деле может способствовать защите личного состава, который действует внутри бронетранспортера, да и в целом экипажа, который передвигается по полю боя под прикрытием пехоты.
Практически каждый год военнослужащие 38-й отдельной мобильной бригады участвуют и в различного рода учениях, в том числе международных. Вот как они себя показывают там, и если сравнивать, если можно, конечно, так сказать, в боевой выучке с другими воинскими формированиями, похожими подразделениями, как мы выглядим на фоне их? Я скажу точно, что нам есть что показать. Нам есть чем поделиться, опытом поделиться. Так же, как и есть какой опыт перенять от военнослужащих других государств. Но сколько я слышал уже отзывов от военнослужащих других государств, вот посмотрите, вот по огневому поражению, да, в частности, руководящий состав Псковской бригады десантной, после того, как мы принимали участие в совместных учениях, ставили в пример наших белорусских десантников по огневому поражению, их тактическая подготовка, их навыки действий в лесных массивах, на пересеченной местности. Вот. Мы достойно представляем свою страну на различного рода учениях. Вот. Делимся опытом. Ну и очень, конечно, приятно перенять опыт от других стран. Это очень полезно и дает, на самом деле, свой действенный какой-то результат. Проходить службу в ВДВ, ну, наверное, мечта, я думаю, что и сегодня большинства ребят и мальчишек. Вот. Насколько сложно сегодня пройти вот этот вот отбор, чтобы попасть молодому бойцу в десантуру? Есть ли конкурс, существует ли он, или же пройти достаточно просто? Нет, нельзя сказать, что пройти достаточно просто. Прежде всего, кандидату для поступления на службу в силах специальных операций, а его отбор начинается непосредственно в военкомате, он должен прекрасно отдавать себе отчет, что он должен быть физически развит, раз. Медицинские показания должны у него быть без каких-либо отклонений, это два. Третье, и, наверное, одно из самых значимых, он должен быть поистине настоящим патриотом своего государства. Вот. Я уже не говорю про различного рода там, административное правонарушение, которое он мог бы совершить до прихода на военную службу. Конечно же, есть такие военнослужащие, но об какой-то там уголовной ответственности, к которой он привлекался, речи быть не может. То есть здесь уже военнослужащий, то есть кандидат для поступления должен забыть о дальнейшей службе в силах специальных операций. Ну, как-то вот так, наверное. Ну вот десантник – это, ну, наверняка истинно такая вот мужская философия, и служить в десантуре должны мужчины истинные. Но в вашем подразделении 38-й бригаде есть все-таки представительницы прекрасной половины человечества? Да, в нашей бригаде проходят службу военнослужащие женщины. Вот. Но, знаете, как вы уже сказали ранее, десантник – это философия, да, это, наверное, все-таки больше подходит для сильного пола. Но после того, как они пришли служить, после того, как они потом и кровью где-то даже, может быть, заработали какую-то специальность, да, подтвердили какую-то классность, совершили прыжок с парашютом и совершают по сей день. Но как-то, наверное, уже все-таки язык не поворачивается их назвать представительницами слабого пола. Вот. Особенно учитывая, что в нашей стране есть мужчины, которые никогда не проходили службу в вооруженных силах, а тут женщина-десантник. Ну, тут надо еще, наверное, все-таки поспорить, кто сильнее духом, он или она. Вот. Но в данный момент у нас в готовности 6 наших представительниц представить и защитить честь наших вооруженных сил в целом на армейских международных играх, которые примут участие в снайперском рубеже, который так же, как и крайние 2 года, будет проходить на нашей территории, на территории нашего полигона Брестский. Я думаю, что у нас есть все шансы к тому, чтобы занять призовые места. Ну, будем в это верить и пожелаем успехов в грядущем состязании. Ну и в завершении беседы, чего бы вам хотелось пожелать вашим коллегам и сослуживцам по случаю профессионального праздника? Вы знаете, я глубоко убежден в том, что День десантников и сил специальных операций сегодня празднует, наверное, празднует вся страна.
Вот, потому что, наверное, ни в одной семье не найдется человека, близкого родственника, который не проходил службу в этом легендарном роде войск. Что хотелось бы все-таки пожелать? Вот мы, офицеры, прапорщики, сержанты, солдаты 38-й бригады, пользуясь вот этим вот случаем, искренне от всего сердца поздравляем всех тех, кто не понаслышке знает, что такое покидать борт воздушного судна на большой высоте, который движется с большой скоростью. Вот. Приземлиться на нашу родную матушку землю и смело и дерзко вступить в бой с врагом. Вот этих людей мы поздравляем с Днем десантников, сил специальных операций. Желаем им счастья, здоровья, благополучия, успехов во всех ваших делах, ну и, конечно же, мягкого приземления. Коллективу телерадиокомпании «Брест» остается лишь присоединиться к добрым пожеланиям, конечно же, удачи, успехов и мирной службы. Спасибо. Нагадаю, гостем выніковай праграмы сёння быў намеснік камандзіра 38-й брэсцкай асобнай гвардзейскай венскай чырванасцяжнай дэсантна-штурмавой брыгады Валерый Булыга. Не такі вялікі, але ж прыкметны дзень нараджэння адзначыла на гэтым тыдні радыёстанцыя «Горад ФМ». Брэсцкія радыцы 6 гадоў таму ўпершыню выйшлі ў эфір на новай хвалі 97,7 FM. Аб жыцці любімай многімі слухачамі радыёстанцыі ў матэрыяле Тацяны Калакольцавай. Зловіць хвалю 97,7. Город ФМ знаёмы практычна кожнаму кіроўцу Брэста і не толькі. В эфире новости «Город ФМ». В студии Виктория Стефанова. Здравствуйте. Музыка і інфармацыя змяняюць адна адну. 11 выпускаў навін штодзённа самымі важнымі і цікавымі падзеямі горада над Бугам. Па чацвяргах і пятніцах анонс культурных падзей. І раз на тыдзень актуальнае інтэрв'ю з госцем у студыі. Не дзіўна, што галасы радыёведучых пазнаюцца многімі. Вот история. Еду как-то в такси, играет «Город ФМ», и водитель узнал мой голос и сказал: я вас так люблю, я вас так люблю. Не конкретно меня, а нашу станцию очень любит говорить, что вообще вы такие молодцы, постоянно вас слушаю, сажусь в машину на 97,7 настроена. Один даже бесплатную поездку сделал, представляете? Нараджэнне горада ФМ зафіксавана 28 ліпеня 01:00. Ровно 6 гадоў таму адбыўся першы выхад у эфир на хвале 97,7. Мне кажется, город ФМ радио прекрасно дополнило нишу тех радиостанций, которых в Бресте не было. То есть это ретро-радио, музыка 70-х, 80-х, 90-х годов, даже 60-х. Она имеет своего слушателя, она востребована. Поэтому, мне кажется, это было очень удачным решением сделать именно такую радиостанцию. З мінулага года горад ФМ у онлайн-трансляцыі можна слухаць не толькі ў Брэсце, але і на тэрыторыі ўсёй краіны пры дапамозе сайта «Город ФМ BY». Для тых, каму падабаецца радыёстанцыя, існуюць групы і ў соцсетках. 6 гадоў узрост зусім малады. Наперадзе шмат пазнавальнага. Стваральнікі горада ФМ абяцаюць, слухачоў чакаюць новыя цікавыя задумкі і праекты. Тацяна Калакольцава, Васіль Палхоўскі, тэлерадыёкампанія «Брэст». Такім вось насычаным на святочныя даты выдаўся гэты тыдзень на Брэшчыне. Чакаем добрых навін ад наступнага. На гэтым усё, да сустрэчы праз тыдзень.